Уразлівыя групы насельніцтва і беларуская турма. Гэта тое, пра што сёння мы мала гаворым, гэта тое, што патрабуе увагі. Пасля падзей 2020 года мы маем некалькі кейсаў, вядомых кейсаў, дзе людзі з абмежаванымі магчымасцямі альбо людзі з устаноўленай інваліднасцю па палітычных матывах утрымліваюцца ў беларускіх вязніцах. Адным з найвядомейшых кейсаў з'яўляецца кейс Дмітрія Гопты, чалавека, які быў затрыманы да 18 год, чалавека, які меў ментальнае захворванне, але гэта не перашкодзіла судовай сістэме Беларусі накіраваць яго для адбыцця пакарання ў калонію. Яшчэ адным вядомым кейсам з'яўляецца кейс Сергея Драздоўскага, кіраўніка праваабарончай арганізацыі «Офіс па правах людзей з інваліднасцю», калі яго і яго калегу затрымалі ў 21 годзе, і Сергея не змясцілі на валадарку толькі па той прычыне, што ён перамяшчаецца ў вазку і мае першую групу інваліднасці. Мікалай Клімовіч, які меў другую групу інваліднасці па захворваннях сардэчна-сасудзістай сістэмы і які памёр у ІК-3 так званай Віцбе. Штогод фіксуецца праваабарончай арганізацыі «Весна», фіксуецца мінімум 7 прысудаў людзям, якія маюць інваліднасць. За 2023 год нам вядома каля 4 выпадкаў, калі людзі з псіхічнымі захворваннямі былі накіраваныя ў псіхіятрычныя стацыянары для прымусовага лекавання.